Літара М. Мясцечкі Баранавіцкага краю. Калі ўявіць сабе карту, то гэтыя населеныя пункты размясціліся вакол сучаснага горада Баранавічы. Але цікава, што сам горад Баранавічы значна маладзейшы за гэтыя старадаўнія мясцечкі. Ён вырас толькі ў канцы 19 стагоддзя, дзякуючы будаўніцтву чыгункі, у той час як Новая Мыш, Гарадзішча, Сталовічы і Вялікія Лукі вядуць свой рахунак яшчэ з часоў Вялікага княства Літоўскага. Кожны з гэтых пунктаў жывы сведка гісторыі, якая пісалася стагоддзямі, поўнай узлётаў, трагедый і слаўных старонак. Давайце пачнем наша падарожжа. Першыя ўспаміны пра паселішча Мыш адносяцца да першай паловы 15 стагоддзя, калі яно ўпаміналася як сяло ў Навагрудскім павеце. У 1563 годзе кароль і вялікі князь Жыгімон II Аўгуст перадаў гэтыя землі за ваенныя заслугі Яну Хаткевічу. А ўжо ў 1566 годзе Мыш фігуруе ў дакументах як мястэчка. Галоўнай славутасцю тагачаснай Мышы быў замак, пабудаваны ў другой палове 16 стагоддзя Янам каралём Хаткевічам. Ён размяшчаўся на высокім правым беразе ракі Мышанкі, на стратэгічным варшаўскім гасцінцы. Гэта было магутнае ўмацаванне, квадратнае, абнесенае земляным валам вышынёй да 4 метраў і ровам шырынёй да 30 метраў, з драўлянымі сценамі і 4 вежамі. На жаль, лёс замка быў трагічным. Падчас вайны Расіі з Рэчу Паспалітай пасля працяглай аблогі замак быў узяты маскоўскімі войскамі і спалены. Пасля гэтага разбурэння жыхары пакінулі старое паселішча. Так з'явілася Новая Мыш. Мястэчка, якое паўстала на новым месцы побач з езуіцкім кляштарам. Паступова яно адраджалася. У 18 стагоддзі тут ужо было больш за 100 двароў. Дзейнічалі касцёл і царква, працавалі школа, шпіталь, млын і карчма. А пры Масальскіх нават шкляная гута. Галоўная вуліца мястэчка Новая Мыш Слонімская. Яна памятае яшчэ тыя часы, калі па ёй ездзілі купецкія фурманкі з цэлымі таварамі. Сёння Новая Мыш – гэта вёска, якая захавала свой гістарычны каларыт. Тут можна ўбачыць касцёл перамянення пана, Праабражэнскую царкву, рэшткі старажытнай карчмы, а таксама помнік паэту Яну Чачоту. А прагуляўшыся па вуліцах, можна ўявіць, як ты ідзеш тым самым шляхам, які быў пракладзены 4 стагоддзі таму па волі Александра Хаткевіча.